Надышоў час паглыбіцца пад таўшчыню вады туды, дзе вельмі цёмна і свеціць толькі адно сонейка. Гэта ты, мой глядач. Ну і яшчэ дзясяткі ліхтароў падводнай станцыі. Вітаю вас на борце невялікай субмарыны Рудзі, што цалкам бяспечна і без нахабных спойлераў спусціць вас разам са мной пад хвалі гульні Under the Waves. Зацікаўленасць падводнай тэматыкай можна акрэсліць веданнем, хто такі Кусто, а на вялікай глыбіні плаваюць жудасныя рыбы, ды як бы на гэтым і ўсё. Апошнія гульні тыпу Субнаўтыка ці Dave the Diver прайшлі міма. Першая, бо падавалася і дагэтуль нейкім Валхеймам пад вадой з мільёнам рэсурсаў, крафтам і каапам. Я нават не ведаю, адкуль у мяне такая ўпэўненасць, бо гульня зусім не пра тое. А другая Dave the Diver англійскай мовай, бо ўзроўню не хапае, каб зразумець добра, а па агрызках слоў намагацца разабрацца, што адбываецца. Для гэтага досведу ў мяне ёсць польская. Чаму ж выбраў Under the Waves? Убачыў зусім выпадкова трэйлер, у якім маленечкая субмарынка, не падобная на бляшанку Тытан з трагічных навін пары месяцаў таму, а як сапраўдная з кіно Спілберга боўтаецца сабе ў цёмна-сініх водах, ды на заднім фоне раптоўна з'яўляецца велізарны кіт. Я проста павінен да яго даплыць. Так, дзе ён? Ну, тут такое, на жаль, бывае. Паспрабуем яшчэ раз. Юху, здароў, здаравічок, оп-оп-оп-оп. Але дагэтуль не навучыўся кіраваць гэтай пасудзінай. Хоць у стым не заяўлена падтрымка кантролера, але гульня адразу раіць яго падлучыць. Спачатку на ім можна пальцы проста паламаць, пакуль зразумець, што яны хочуць. 50 кнопак і кірункаў, нібыта здаеш іспыт на пасведчанне на падлодцы. Перасеў на клавамыш, бо пакутваць настрой няма ад слова зусім, і нават калі яны там думаюць, як мне найлепш. Не трэба вучыць дзеда кашляць. З кіраваннем першай гадзіны ўвогуле звязаны ўвесь хардкор гульні, бо наш падводны човен ламаецца ад пары добрых удараў аб дно, ці сцяну, ці пасадачны модуль, ды аб што заўгодна, аба што вы будзеце біцца ўвесь час. Ну, першы час. Потым, канешне, стане прасцей, але ляпнуцца аб сцены ў маленькіх пячорках справа святая. Прасцей тут толькі плаваць па-за бортам у касцюме. Там ніякіх небяспечнасцяў. Біся аб сцены колькі хочаш, а марскія жывёлы, акулы, пэўна, не глядзелі кіно сківіцы, бо злачынна вас ігнаруюць. Я нават спачатку коса глядзеў на малых крабікаў, чорт ведае, што робіцца ў іх маленькіх галовах і што Under the Waves не рыхтуе. Але гульня аказалася максімальна траваеднай, і экшона завезлі на донцы. Дакладней, амаль 0. Можна толькі міны закладваць, каб вызваліць пэўныя праходы, і толькі ў пэўных месцах. Ды фаерамі паганяць мясцовых п'явак. Very hard action. Ні гарпуна, ні фотастрэльбы. Замест яе проста фотик з лайтовым фотарэжымам. Гэта я каля містер Шміта. Ну, прост нейкі самалёт насамрэч, але вы ўявіце, нібыта ён. Ок, дамовіліся. Гэта з братанамі-акуламі, знаёмцеся. Белы, Янік, Саня. Гэта з братанамі-акуламі ловім в'етнамскія флешбэкі. Гэта з кветкай фотка, што маці можна ў вайбер кінуць. Нястрымнае вяселле. Да. А чаму няма зброі, робіцца зразумелым даволі хутка. Уся гульня прасякнута экалагічнымі ідэямі, праблематыкай забруджвання акіяну і нават згадваннем рэальна існуючай кампаніі па выратаванню планеты. Гэта кантора згадваецца і ў пачатковых цітрах. Так што ніякіх жывёлак тут забіць вам не дадуць, а марскі коцік Джо, ну ці Йо, што прыклеіўся даўно да людзей, тусіць каля базы, нават дапамагае нам збіраць смецце, прыносячы яго ў сваім роце, пашчы, як на ў іх там правільна называюць, карацей, яднанне з прыродай і ўсё такое. Наш герой Стэн, ці чэлік, які працуе, мыецца і спіць у адным і тым жа. У шапцы спаць, канешне, яшчэ куды не ішло, бо там, ну, можа, свяжо на базе, чорт іх ведае. Але мне падаецца, валасы мыць трэба неяк інакш. Ну, ці ён лысы і камплексуе. Нават улічваючы, што гэта прамая адсылка да таго самага знакамітага Кусто, не думаю, што Жак Кіў спаў і мыўся ў ёй. Карацей, мы, то бок Стэн, ныральшчык, што прайшоў пераабучэнне на кіроўцу батыскафам і быў адпраўлены на падводную базу ад буйной канторы Юнітэх. Паралельна, гэта не спойлер, высвятляецца, што яго праследуюць нейкія праблемы з сям'ёй, ну ці жонкай, ці нешта здарылася з іх дачкой які час таму. Адразу бачна яго заклапочанасць і агульны паўдэпрэсіўны стан, я бы сказаў. Музончык яшчэ такі інды-поп,
эмбіент, ну як бы зусім не падкідваюць пазітыўнага настрою на станцыі. Такога чалавека адпраўляюць аднаго на вахту па тоўшчу вады, сцерагчы базу і выконваць дастаткова небяспечныя складаныя заданні. Нешт крыху там у аддзеле размеркавання прабаёндаліся. У той жа космас сядзець доўгі час у бляшанцы метр на метр псіхічных не выпраўляюць. Хрэнова спіць, сняцца кашмары, а тут яшчэ і насоўваецца вялікі шторм на паверхні, да якога трэба бы і справы дробныя парабіць і неяк падрыхтавацца. Праз телек, дарэчы, хоць даведаемся, што знаходзімся недзе ў паўночным моры. Прачнуліся, папілі кавы, атрымалі штодзённыя задачы і паплылі. Ах, халера, каб цябе зноў. Для вас гэта пары секунд, а мяне ж гэта хрэновіна выкідвала разоў 5 ці 6. Ну, працягваем. І паплылі. Мы ж сюды не гулі гуляць выправіліся, а працаваць. Залазім у батыскаф, ды гойсаем па адкрытаму, але даволі невялікаму свету. Хутчэй некая лагчына ці проста кавалачак дна. На карце ёсць пункты цікавасці, зразумела, з лутам, куфрамі, рознымі плюшкамі, але большасць з іх гэта збор пластыкавай тары, рознага металічнага ламача для стварэння невялікай колькасці прадметаў, багавіння для стварэння кіслародных колбаў і так далей. Карочы, без грынду нікуды. Праўда, ён не супер важны, падчас квестаў іншы раз вылазіш, пазбіраў, што бачыш, залез назад у бляшанку. Гэта маніпуляцыя паўтараецца штораз і пачынае рабіцца лянотна вылазіць, каб падабраць нешта. Ды напругі ад недахобу расходнікаў патрэбы крафціць усё ж я не заўважыў. Напрыканцы разумеюць, што і крафт, і расходнікі тут больш для разнастайнасці працэсу, чым для нейкай карысці. З патрэбнага павялічыць паліўны бак, ды ёмістасць кіслароднага балону, але і без гэтага пройдзеце гульню, тым болей, што калі нават не спідраніць сюжэта, яшчэ і паваландацца па пячорах, ну мо 8 гадзін. Кіслародных колбаў назбіраў столькі, што можна пару дзён чыліць, лежачы на дне. Шукаць рэцэпты, каб зрабіць пару ўпрыгожванняў на базе, іх там сапраўды з гулькі нос не выглядае як чэлендж. Што тут яшчэ рабіць, акрамя збору і сюжэткі, не зусім зразумела. Толькі калі цешыцца падарожжамі, ганяцца за кітамі ды з граямі рыбак з фотікам, даследаваць затанулыя караблі, падлодкі і самалёты. Там будзе той же пластык і ламача. Моцна не спадзявайце на пірацкі куфар са скарбамі ці баявых шкілетаў у падтопленых пячорах. Хаця рэшткі вялікіх жывёл мы ўсё ж знойдзем. Яшчэ ёсць забавы для самотнага ныральшчыка на базе, міні-гульні, каб зусім не паехаў глуздамі, пабрынкаць на гітары, пабіць грушу і папіць піўка на кухні. Праўда, адзін раз. Разам з Стэном намагаліся на комп паставіць хоць якога сапёра ці пасьянс, але далей экрана ўвода ўліковага запісу нас не пусцілі. Праз камп'ютар будзем трымаць сувязь з жонкай, і для надання кінематаграфічнасці драме стасункаў тут можна змяняць выгляд камеры падчас дыялогавых сцэн. Адчуй сябе рэжысёрам артхауса, з якім Джилленхолам. Камеру насамрэч можна шмат дзе змяняць для паглыблення ў атмасферу, хаця карыстаўся ёю толькі каб вам паказаць. Даволі хутка разумееш, што нас сюды запрасілі не ў геймплэй на накіраваную гульню, а сачыць за драмай, што будзе немінуча разгортвацца перад вачыма. Quantic Dream, распрацоўшчык, за часы свайго існавання толькі і рабіў наратыўныя гульні, то бок у аснове праекта ляжыць аповед гісторыі. Той же Фаренгейт ці Detroit Become Human. Гледзячы на спіс іх прац, можна сказаць, дзякуй, што хоць кіраванне батыскафам прыкруцілі да гэтай гульні. Я аматар драм, люблю ўсе гэтыя чалавечыя глыбокія перажыванні, калі гэта зроблена на ўзроўні разумення тэмы. Праблематыка жа галоўнага героя і праблематыка гульні настолькі выглядаюць асобна адна ад адной, што не разумееш, што было першасным. Ці спачатку хацелі зрабіць наратыў пра ныральшчыка, што збягае ад нейкай душэўнай праблемы пад ваду, і там гэта нейкім чынам перажываецца і развіваецца, да чаго дадалі тэму забруджвання буйнымі карпарацыямі акіянаў і супрацьстаяння гэтым працэсам. Ці спачатку гэта была гульня пра супраціў буйным карпарацыям па забруджванню, але ўлічваючы слабасць галоўнай лініі, трэба было дадаць нейкай драмы. Карацей, пагналіся за двума зайцамі, бо гісторыя з забруджваннем выглядае зусім ніяк, звычайная. А пра цяжкія пачуцці героя настолькі часта гэта піхаюць паўсюль, і аднолькавая падача сцэн раз за разам, што робіцца вельмі нудна. Чакаеш проста на яе канец і, скажу, фінал не ўразіў. Мяне чалавека даволі чулівага не закрануў. Усё магчыма вось праз такія сцэны.
Я злы. Я добры. Я зноў злы. Я добры. Я зноў злы. Не адразу заўважыў, што казалася даволі нечакана, але тут можна падняцца на паверхню. І там звонку быў уражаны, неяк сапраўды няблага выглядае, нацюрэль, але ніякай карысці ад пад'ёмаў актыўнасцяў не будзе. Выключана паглядзець і як тая выдра назад у ваду. Стылістычна мультиплікацыйная графіка мне нагадала Deep Rock Galactic з апошніх пра гномаў, але параўнанне, канешне, не самае дасканалае. Выява замыленая, ці то эфект ВХС, старэння, нечага падобнага. Сусвет рэтра-футурыстычен, захраснуўшы ў 70-80-х з лыпатымі лямпавымі монікамі, але штучным інтэлектам у выглядзе, напрыклад, памагатага Меркурі, дарэчы, максімальна бескарыснага, ці ўбудаванага ў батыскаф прамысловага лазара для знішчэння нейкіх чорных парасткаў, ды і сама субмарына не тагачасная, а больш тэхналагічная. Гульня не зачапіла, не пакінула якіх станоўчых уражанняў і цалкам выглядае як звычайны прахадняк, середнячок. А яшчэ і за 30 евро не дзякуй, не буду я яе раіць. Тым болей, як можна верыць гульні, у якой галоўны герой клапаціцца пра сусветны акіян і пры гэтым пасля выкарыстання выкідае пустыя колбачкі ад кісларода і згарэўшыя фаеры ад сябе. Так іх можна потым, канешне, сабраць, але ж выкідаць навошта? Дзякуй вялікі за прагляд, спадзяюся, вам спадабалася, агляд быў карысны, і вы працісніце свой панскі лайк, ды напішыце шляхетны каментарый на тэму марскіх гульняў, што вам падабаецца, што раіць пагуляць і наколькі, зрэшты рэшт, Under the Wave па вашых меркаваннях адрозніваецца ад той жа, напрыклад, субнаўтыкі. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube, з вашай дапамогай праца ідзе кожны дзень, ёсць магчымасць набываць гэтыя гульні. Нагадаю, тым, хто не бачыў стрымы, зараз пераехалі з Твіча на канал Рудзі стрымы, дзе як ёсць і лайвы, так і запісы ранніх праходжанняў. Ну і, канешне, глядзіце і слухайце найлепшы беларускі канал пра гікаўскае на YouTube. Вось гэта мы, канешне, сціплыя канал Відзік. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч!